Як беларусы з 17 стагоддзя вучыліся варыць піва. З вами Прыдыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. У сярэдзіне 17 стагоддзя чэшскі педагог Ян Каменскі стварыў падручнік Orbis Pictus, які стаў першай еўрапейскай кнігай з малюнкамі для навучання моладзі. Менавіта там, акрамя іншага, ёсць гравюра, якая падрабязна паказвае, як варыць піва. І што цікава, гнаць гарэлку. Падручнік быў вельмі папулярны ў Рэчы Паспалітай, і па ім атрымоўвалі першыя свае веды пра браварства моладзь у 17-18 стагоддзях, у тым ліку на сучаснай тэрыторыі Беларусі. Па гэтаму падручніку навучалі піярскія школы, прыватныя езуіцкія настаўнікі. Падручнік быў у калекцыях магнатаў ды шляхты і гэтак далей. Доказы выкарыстоўвання падручніка на нашых тэрыторыях і дадатковыя цікавыя звесткі пра браварства з гэтага падручніка чытайце ў артыкуле ў мяне ў тэлеграм-канале.